На гэтым дзіўным скрыжаванні, дзе вы зараз спыніліся, размешчаны знакавыя для гарадзішча месцы: праваслаўныя могілкі, мясцовая школа, якая старэйшая за Баранавіча аж на 10 год, і Свята-Крыжаўзнесенская царква. Пра гэты помнік драўлянага дойлідства мы зараз і даведаемся. У далёкім 1764 годзе на гэтым самым месцы, на прыгожым узгорку на захадзе мястэчка, была пабудавана уніяцкая царква. Так, у той час у гарадзішчы было шмат уніятаў, і амаль 300 годзей назад яны мелі свой храм. Але пасля паўстання 1831 года расійскія ўлады вырашылі пазбавіцца ад уніяцтва, і ў 1839 годзе крышачку перадавалі грэка-каталіцкую царкву, зрабіўшы яе праваслаўнай. У 1876 годзе у мясцовым прыходзе было больш за 2000 чалавек. Усе яны былі сялянамі і займаліся хлебаробствам. Пры царкве нават дзейнічала багадзельня. Напрыканцы 19 стагоддзя храм быў цалкам перабудаваны ў рэтраспектыўна-рускім стылі. Гэты выгляд і захаваўся да нашых дзён. Яго драўляны насычаны дэкор, які вельмі нагадвае каменную архітэктуру, з'яўляецца характэрнай асаблівасцю беларускай будаўнічай культуры пазамінулага стагоддзя. Унутры царквы малітвенная зала і апсіда перакрыты шатровым сводам на парусах, а яе прыгожы іканастас быў створаны ў 1870-е гады. Драўляная званіца была пабудавана ў сярэдзіне 19 стагоддзя, а капліца ў 1920-е за польскім часам, як кажуць мясцовыя жыхары. Нягледзячы на ўсе складаныя часы, якія перажыла царква, яна заўсёды, без аніякіх выключэнняў, была апорай мясцовай грамады і працавала бесперапынна. Зараз гэта храм, які актыўна дзейнічае і нават сваім існаваннем нагадвае багатую гісторыю гэтага цікавага куточку. Ну што, рушым далей?